Прывітанне, вы на канале Гродно 1127. Даўно ў нас не было гістарычных замалёвак, але быў іншы цікавы праект. Спадзяемся, што вы яго паглядзелі. Ну а мы вяртаемся і сёння будзем закрываць гештальт, а дакладней распавядзем працяг гісторыі пра Жана Эмануэля Жылібера. Калі хто прапусціў, то спасылка на першую частку ў апісанні да відэа. А зараз падабайка, камент, падпіска і мы пачынаем. У папярэднім відэа мы скончылі на тым, што шляхцічы ды сяляне не вельмі хацелі аддаваць сваіх дзяцей на навучанне ў медычную акадэмію. Але ж у выніку першы набор адбыўся, хоць і са складанасцямі. Таму самы час распавесці пра саму акадэмію. А ў ёй размяшчаліся кабінет натуральнай гісторыі, дзе былі калекцыі з 10 000 мінералаў, мноства унікальных гербарыяў, 300 гравюр з выявамі раслін, бібліятэка на 3000 тамоў і анатамічны тэатр. Студэнтаў акадэміі вучылі ў трох накірунках. Першы – сучасныя лекары для гарадоў, другі – правінцыяльныя лекары і хірургі, трэці – аддзяленне павітух. Усе навучэнцы утрымліваліся за кошт казны, а пасля навучання павінны былі працаваць у брэсцкім, гродзенскім, олецкім і шавельскім каралеўскіх уладаннях, адкуль іх і набіралі. Пры самой акадэміі дзейнічаў шпіталь на 60 ложкаў, а побач Жылібер заклаў першы на тэрыторыі сучаснай Беларусі батанічны сад, які сёння носіць яго імя. Але ж у 1780 годзе Тызенгауза знялі з пасады гродзенскага старасты, і Жылібер быў вымушаны са сваімі вучнямі пераехаць у Вільню. Там яго школа стала базай для стварэння праз год медычнага факультэта Віленскага універсітэта. Дарэчы, дзейнасць Жылібера не была звязана толькі з медычнай акадэміяй. У час свайго знаходжання ў Гродні і Вільні ён ездзіў са сваімі вучнямі па тэрыторыі Беларусі і Літвы, ды збіраў гербарый. Вынікам стала праца пра флору Літвы, дзе ў адным з раздзелаў ён дае апісанне 95 відаў лекавых раслінаў, а таксама звесткі пра час, калі яны квітнеюць і як іх выкарыстоўваюць у гаспадарцы. У 1783 годзе навуковец вернуўся ў родны Ліён. Сваё вяртанне ён тлумачыў пагаршэннем здароўя, але, між іншым, ад яго яшчэ сышла жонка, прычым да сябра Жылібера. Ну такое сабе, праўда? Пад канец варта ўзгадаць цікавы факт. Праз пару год пасля вяртання ў Францыю пачынаецца вялікая французская рэвалюцыя, і Жылібера арыштоўваюць якабінцы, бо той нібыта належыць да жырандыстаў. Але затачэнне яго было недоўгім, і ў тым жа годзе яго выпусцілі з турмы. А калі вы хочаце даведацца больш цікавых фактаў з жыцця Жылібера, напрыклад, пра тое, як ён хацеў скончыць жыццё самагубствам, ці як апошні кароль Рэчы Паспалітай стаў хросным яго сына, то абавязкова падпішыцеся на наш новы тэлеграм-канал. Спасылку пакінем у апісанні пад відэа.